Татьяна Демьянова, стишели в отзвуки войны. Стишели в отзвуки войны. Жовтіли фото у альбомах. А маті тыя ж бачить сни, як сын вяртаецца дадому. Вось там, далёка, між палёў, хто гэта там сцяжынкай крочыць? Сыночак, родненькі, дамоў. Нарэшце ён не маняць вочы. Хаця ў іх ява туманом, яны углядаюцца ў прастору. А як чакала дзень за днём, а колькі слёз праліла. Мора усё глядзела ўскрай сяла, не зачыняла нават дзверы. Чаканнем толькі і жыла, ды ўспамінамі, ды верай. Любоў да сына праз гады нібы паходню ціха несла. Яно у сэрцы назаўжды, і там яму не будзе цесна. Няўжо пачуў малітвы Бог, пашкадаваў? Матуля, годзе! Няўжо жывые, сынок? Нібыта ў цемру не сыходзіў. Душэй рвецца ўжо ляцець, или трымаецца за цела. Хутчэй да сыначкі, сустрэць. Ды ногі квёлыя здранцвелі. Яна крычыць: сыночак мой, хусцінку сцягвае на плечы. Смятае сон, а перад ёй ізноў тужлівая пустэча.